Не круціся, дакладна памераю. Вось так. Добра, я нават дыхаць не буду. Так, Ну, скажу табе, што ты не дарос нават да метра з кепкай. як? Ну так, буслік, чакай, вырасцеш пазней. Топачка, а давай пераправерым. Можа, я хаця б трошачкі падрос. Ну, калі хочаш, станавіся на дыбачкі і мерайся. Не, так не хачу. Буду такім, які ёсць. А хочаш, я цябе з лейкі палію. А з лейкі? А навошта? Кветкі ад гэтага хутка растуць. Давай. Так, давай. Давай. О, Ай, ой, мокра. Ой. не. Усё, буслік, вада скончылася. А давай тады хутчэй растамер. Будзем правяраць, наколькі я вырас. Давай, дзе ён? А, во. Так. Так. Ну як там? Ну, не, буслік, пакуль што растамер нічога не паказвае. О, можа, яшчэ крышачку паліць? Не, буслік, я больш лейку з вадой цягаць не буду. У мяне і так спраў дастаткова. А з-за гэтых вымярэнняў нічога зрабіць я не паспяваю. Топачка, а што ж мне рабіць? Ну што? О! Можаш пад дажджом пастаяць. Толькі намачыся як трэба. А, толькі б дожджык не скончыўся. Ого! Калі буслік вырасце вялізным, тут зусім мала месца застанецца. Топачка! О! Топа! Хутчэй нясі рушнік, будзем бусліка сушыць. Не трэба мяне сушыць. Я павінен быць мокрым. Я зараз. О! О! На. Топа, ты чаму бусліка пад дажджом пакінуў? Да гэта ён сам. Сам? Буслік, а ты чаму парасон не ўзяў? А я спецыяльна. Я хацеў добра-добра намачыцца, каб хутчэй вырасці. Кветкі і дрэвы ж ад вады хутчэй растуць. Ты сам да такога дадумаўся. Не, не сам. Гэта мне Топа падказаў. Топа? А, цяпер зразумела. Спачатку ён мяне з лейкі паліваў, але на вуліцы вады больш, а гэта значыць, што я магу хутчэй падрасці. Ты так хутчэй захварэеш, бусліка, не падрасцеш. Чаму? Дрэўцы ж растуць. А ты дрэўца ці птушка? Птушка? Ха, ну вось. Так, здаецца, насуха выцер. Твой план праваліўся, малы. Што ж мне рабіць, каб хутчэй вырасці? А ты дакладна гатовы стаць вялікім, буслік? Даўно гатова і вельмі хачу ім быць. Хаця б такога росту, як ты, Нестар. О, усім прыйдзецца паціснуцца. Тады трэба будзе з'ядаць усё, што пакладзена на талерку. Да апошняй лыжкі. А талерка будзе вялікая? Вядома, і лыжкі таксама. А я табе яшчэ што-небудзь з маіх салодкіх прыпасаў прыносіць буду, каб ты сілкаваўся. Не, салодкія прыпасы не дапамагаюць у вышыню расці. З імі, буслік, ты толькі ў шыркі вырасцеш. Не, я хачу ў вышыню. Так, з ежай разабраліся, ідзем далей. Кожны дзень трэба будзе хадзіць на стадыён, трэніравацца і рабіць зарадку. Кожны дзень? Абавязкова і пры любым надвор'і. Ідзіце, ідзіце, трэніруйцеся. Ну, я гатовы. Нешта я не чую упэўненасці ў голасе. Не-не, я вельмі ўпэўнены. Што мне яшчэ прыйдзецца рабіць? Нестар, толькі не шкадуй бусліка. Калі ён хоча хутчэй вырасці, няхай усё робіць як сапраўдны дарослы. Нічога складанага не будзе. Проста прыйдзецца трошкі больш чытаць, трошкі больш задачак рашаць і, вядома, выконваць домашнюю працу. Ой, буслік, цяпер будзеш прыбіраць у пакоі, посуд мыць, за урокамі ўвесь час сядзець. Я гатовы. А яшчэ прыйдзецца ўсю твою вопратку памяняць, з гэтай жа ты вырасцеш. Калі трэба, памяняю. І ў ложку сваім ты не змесцішся. Калі ты вырасцеш, не будзе зручна гуляць з цацкамі. Ага, прыйдзецца некалькі разоў скручвацца, каб машынку паганяць. Ну так, не вельмі зручна. Ды не будзе табе часу гуляць. Ты ж дарослымі справамі будзеш займацца. І праўда, а без гульняў сумна. Буслік, ну тады, можа, не трэба так хутка расці. Пабудзь яшчэ маленькім. Думаеш? Будзеш расці паступова, але кашу прыйдзецца да апошняй кроплі есці і кожны дзень зарадку рабіць. Затое мы з вамі зможам гуляць. І разам з усімі дзецьмі мультфільмы глядзець. Ай, ну добра. Пабуду маленькай птушачкай. Усімі любімым буслікам. Давайце ўжо мультфільм глядзець. Сапраўды. А, давайце. Глядзім. Наш буслік так стаміўся, што заснуў. Маленькі яшчэ. А ўсім нагадваю пачысціць зубкі, памыць тварыкі і таксама класціся спаць. Добрай ночы, сябры. І цікавых прыгод у снах. Бывайце. Доўгі дзень, цёплы дзень адплывае за аблокі. Сіні цень, сонны цень адпаўзае ў кут далёкі. Збеглі зайкі ўсе ў лясы, змоўклі птушак галасы. І буслы ў гняздо схавалі свае доўгія насы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю.